Вітанне, наша каманда, як заўжды зранку, выпраўляецца ў дарогу. Мы шукаем і занатоўваем тое, што дагэтуль захавалася ў аддаленых беларускіх вёсках. Рушым разам наперад у мінулае. Там у лугу є при доліночку, колихала дівчинонька, сина й дочку. Ой, колихала дівчинонька, сина й дочку. Колихала, й плакала, що я в тебе, моя й матку, й нагуляла. Сёння пазначаем яшчэ адну кропку на мапе нашых падарожжаў, вёска, якая называецца Соміна. Тут нас чакае шмат прыемных знаёмстваў. Да таго ж, я кіруюся шукаць цікавыя факты і легенды з мінулага паселішча. Добрый день, соседочка. Пришли мы не убирать тебе, на помощь. А дождь зараз будет, надо убрать и эту ниву. Спасибо, моя подружки, спасибо, моя суседочки. Дай Боже вам здоровья. Поможете. Не могу, больная, ноги болят. Поможете мне. Поможем, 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 делаем, спасибо, жнем, спасибо. Уберем. Ходим, ходим дорогу. Ходим. Ой, дай Боже, лето. Кабы женщинки жали, ой, кабы женщинки жали, да и серпики поломали. А цяпер сустракаемся ў сталіцы ў студыі гуказапісу. Нашая задача паназіраць за тым, як дажынаюць у вёсцы Соміна пад Івацэвічамі. А з місіяй стварыць сучасную версію для адной з народных песень паспрабуюць справіцца наш аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявак Аляксандр Назараў. Пра апошняга колькі словаў для знаёмства. Александр Назараў, аўтар і выканаўца, пераможца міжнародных фестываляў «Добрая песня», «Рускія песні Падмаскоўя», «Кінапесня ў Беларусі». У творчым партфоліа спевака 3 альбомы і відэакліп на песню «Ты анёл». Ой, дай Боже, лето, отдай, Боже, лето, да заради Боже, жито. Каб женщинки жали, ой, каб женщинки жали, да и другие покупляли. Ну, давайте, жоночки, ставьте обед. Давайте, жоночки, я поставлю на место, хай пожидає нас обед. Ми просимо у Бога благословення, Да. перехрестимося, ко Бог нам дав силу. Мы завязали красными ниточками руки, коб мы не утрудили руки, коб нас не болели, коб нам дав Бог силу, дав нам возможность, дав нам погоду и хорошего сбора хлеба. Коб був хлеб всегда хороший, румяный на столе. Навукоўцы сцвярджаюць, што назва паселішча Соміна пайшла ад наймення возера і назвай рыбы сом, якая спрадвеку вадзілася тут. Вядомыя тапанімісты лічаць, што назва не столькі славянская, колькі балцкая. Мажліва, тут некалі і жылі балцкія плямёны. А вось у пісьмовых крыніцах Соміна згадвалася пры апісанні пушчы Вяцкай. Паводле дакумента вызначаліся абавязкі ляснічых па ахове лесу і лясных угоддзяў. Лясная ўстава абавязвала іх сачыць за тым, каб аніякай шкоды ў зверы, бортным ці іншым дрэве не было. Сомінцы спрадвечныя бортнікі, пчаляры і, вядома, рыбакі. Дай, Господи Боже. Боже, дай Боже, поможи нам, Боже. Дай благословення нам на добрий день. Ну, будем жати. Ой, дай Боже, літо, дай Боже. Мы робім невялічкі перапынак. Самі разумееце, жніво самы адказны перыяд у нашых продкаў. Ён падводзіць вынік іх шматдзённай працы і забяспечвае хлебам на цэлы год. Жніво пачыналася пасля Пятра. Абрадавыя дзеянні мелі магічную скіраванасць на забеспячэнне багатага ўраджаю на наступны год. Вернемся ў Соміна, каб паглядзець працяг, толькі зазірнем на хвілінку да Арцёма Кондратюка і Александра Назарова. Так, начинаем сразу с первого куплета и, ну, с подачей, с улыбкой, с настроением, с эмоциями. Хорошо? Попробуем. Ага, я понял. По звуку там все нормально? По звуку все отлично. Да, больше, меньше ничего не надо. Як пойду я лугам, лугам долиною, ой, ці не сустрэнусь, ой, ці не сустрэнусь з родом родниною. Хорошо, хочется опоры больше. Опоры, то есть помощнее немножко как бы ее спеть, да? Угу. Уверенней. Угу. Так все нормально. Його отдав мене батькова замужнього водою. Я не наживилася, я не набоголася на своїй родині, до не нагляділася. Клене дерево я не брат сестру питає, сестреночка, кому я чи жива здорова. Не питаєся брат, кого чи жива здорова, да питай себе, кого, яка у мене є доля. Давайте десятки ставите будем. Ложите серпы, будем ставить десятки. Это дайте сюда, все вместе свяжем. Я буду, а вы ставьте, я буду такого. Крутите провесло, чтобы связать нам это снопка провяслом. О, крутим провясло, зв'язуємо його. От сюди. Оля, мало мне. Пожи. Вот так. Будем ставить. Десятки. А наверх не будем робить? Будем. Ой, да Петро Ильё кляче. Ой, да Петро Ильё кляче, да ходе Илья погуляє. А мне Илье, да нема коли, ой, а мне трещинки в полі. Мої женщинки в полі. Ой, мої женщинки в полі. А кости у болоті. А кости у болоті. Усі люди на роботі. Упершыню вёска Соміна фігуруе ў дакуменце, выдадзеным 12 кастрычніка 1539 года братам Радзівілам. Родныя браты Юрый Мікалаевіч і Ян Мікалаевіч са сваімі стрыечнымі братамі Мікалаем і Янам Янавічамі Радзівіламі падзялілі на тры роўныя часткі свае палескія айчызныя даннікі – воласці Ліпскую, Бобрыцкую і Чарвіжскую. Пазней іх маёмасць адышла ў спадчыну дачкам. Як пойду я лугом, лугом долиною, ой, чи не зустріну з родом родниною. Ой, чи не зустрінусь з родом родниною. Та моя сестра пшениченьку жала, сказал я ей здравствуй, она не сказала. Сказал я ей здравствуй, она не сказала. Сестра моя, сестра, чого горда стала? Я сказал же здравствуй, а ты не сказала. Я сказал же здравствуй, а ты не сказала. Брату ты мой, брату, я не горда стала, сынов не женила, дочок не отдала. Сынов не женила, дочок не отдала. Пойду на роботу, тяжко нароблюся, як прийду додому, сяду зажуруся. Як прийду додому, сяду зажуруся. Нічим затопити, нічого варити. Плачут малі дітки, нечем накормити. Плачут малі дітки, нечем накормити. Крыху пра абрадавыя дзеянні падчас дажынак. У канцы жатвы кожная жняя адкладала па жмені жыта для апошняга снапка, дажынкавага. Гэты сноп называлі дзед, баба, салоха. Снапу надавалі выгляд чалавека, перавязвалі паяском ці пярэвеслам, надзявалі вянок ці капялюш, плялі косы, упрыгожвалі кветкамі і стужкамі. Апошні дажынкавы або барадаты сноп у пэўных рэгіёнах ставілі на покуць, дзе ўжо стаяў гаспадар, першы зажыначны сноп. Цяпер прыспеў час пацікавіцца, ці ладзяцца справы ў Арцёма Кандрацюка і Аляксандра Назарава, якія працуюць над трансфармацыяй народнай песні. Ой, ці не сустрэнусь, ой, ці не сустрэнусь з родом родниною. Ну, это убирай, нет, это пропадает уверенность правильных нот. То есть подача появляется, но пропадает. Пропадают ноты, да? Вот хорошо получается на улыбке. Да, значит, на улыбке будем делать тогда. Угу. Як пойду я лугам, лугам. А еще можно уверенней? Хорошо, ну вот хочется еще. Зараз давайте пообедаем. Уже есть и хочется. Да, Уже наробили попрацевали, много. попоробили. Спасибо тебе, Нива. Большая благодарность, что мне помогли мои подружки, мои соседи. За то, что мы убрали много хлеба. Хорошая, колос большой, дрянистый. И мы намолотили много зерна. И сегодня мы будем довольны, что у нас всегда будет на столе хлеб. Хороший, пахнущий, румяный. Спасибо этой Ниве. Несколько раз я благодарю этой Ниве. Спасибо. Спасибо вам большое. Добре жито, треба й пообідати. На той год, коб що б зародило. Хай Бог славит. Давайте сядем, пообедаем. Дайте. Спасибо, Нива, милая. Спасибо тебе. Даємо. Давай, давай, давай. Пообідаємо. А що ж тут є? Ой, всього, всього є. Ой, і гурки, Садитеся, і садитеся. хлібець. Прибирайте. О, наши мужички приехали. О, погрузим снопки, чтоб дождь не намочил. Зараз будемо грузити снопи. Добрий вечір, жіночки, вирішили помогти вам. А то Помагайте, помагайте, помагайте. З возом, Давайте, давайте погрузимо. Сами не в силах. Кочки. Невядома дакладна, калі і пры якіх абставінах вёска Соміна ўвайшла ў склад маёнтка Целяханы. Аднак выказваюцца меркаванні, што арганізаваны панскі двор у Выганашчанскай воласці быў пабудаваны каля сяла Целяханы і атрымаў тую ж назву. Чамусьці паны Кішкі пазбыліся Целяханаў, у тым ліку і вёскі Соміна. І ў другой палове 16 стагоддзя на тутэйшых землях уладарылі паны Куранецкія. А вось у 17-м яны адышлі княжацкаму роду Дольскіх. Дарэчы, Ян Караль Дольскі зрабіў неблагую кар'еру. Спярша займаў розныя пасады ў пінскім павеце, пазней цэнтральныя ў Вялікім княстве Літоўскім. А ў 1691 годзе быў прызначаны вялікім маршалкам ВКЛ і атрымаў ад караля пінскай і ваўкавыскія стараствы. Служыў палкоўнікам войска Вялікага княства Літоўскага. Треба, щоб давно господарські. Наші статують, хай сидить. А то погода мішає. Что это за село? Здесь жить весело, где хлопца найти, чтоб не замуж пойти. Опа, опа, опа. Я иду, а бабе судит, плохо одеваюсь. Я за ваших сыновей замуж не собираюсь. Я бывало запою, а милый мой запишет, а тебе далеко и голоса не слышит. Мене мама зародила, як нарисувала, карі очі не дала. Меня мамочка родила в лесу под дубочком и родила, говорила, будет с голосочком. Везете, бо пахне. Ну что везете, бо дождь понамочує. Возяться, хлопці. Меня само те, що розібрало. Грибы зародили, а грибы зародили. Девки, бабы, по грибы ходили. Девки, бабы, по грибы ходили. Опа, опа. Где заблудила, одна девка в лесе заблудила. Молода, да по лесу ходила. Молода, да по лесу ходила. А А мы вяртаемся ў часе і прасторы з вераснёўскага Соміна сюды ў кастрычнік у сталічную студыю. І яшчэ пра цікавыя прыкметы. У народзе лічылася, што апошні дажыначны сноп валодаў лекавай сілай. Яго неслі да хворых, цяжарных, маладух, якія нядаўна выйшлі замуж. У нас жа без аніякай вонкавай падтрымкі працуюць над запісам новай версіі старадаўняй песні аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і выканаўца Аляксандр Назараў. Сестра моя, сестра, чаго горда стала? Я сказал же здравствуй, я сказал же здравствуй, а ты не сказала. Я сказал же здравствуй, я сказал же здравствуй, а ты не сказала. Немножко больше подачи, да? Да, подача есть, но она такая... не в долю идет подача. Хочется, чтоб качало, вот, под бит. Уа-пара-па-пап, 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 уа-пара-па-пап. Ну што я маю вам сказаць? Гэта на сёння ўсё. Завершыліся работы ў полі і ў нашай студыі гуказапісу. Засталося толькі ацаніць вынікі. Глядзіце, слухайце, як пайду я лугам у выкананні Аляксандра Назарава. Я ж прызначаю спатканне роўна праз тыдзень. Пракладзем маршрут у Стаўбцоўскі раён. Убачымся. Як пайду я лугам, лугам даліною, ой, ці не сустрэнусь, ой, ці не сустрэнусь з родам радніною. Ой, ці не сустрэнусь, ой, ці не сустрэнусь з родам радніною. Ой, там моя сестра шанічаньку жала. Сказаў я ёй здравствуй, сказаў я ёй здравствуй, яна не сказала. Сказаў я ёй здравствуй, сказаў я ёй здравствуй, яна не сказала. Сестра моя, сестра, чаго горда стала? Я сказаў жа здравствуй, я сказаў жа здравствуй, а ты не сказала. Я сказаў жа здравствуй, я сказаў жа здравствуй, а ты не сказала. Уа-пара-па-па, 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 уа-пара-па-па. Отказала сестра, что не гордо стала, сынов не женила, сынов не женила, дочек не отдала.